Добры вечар, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют усім! Мне сёння такі сон прысніўся. Ой, які? Раскажы. Нібы я лятаў, лапамі махаў, махаў і падняўся высока-высока. Было крыху страшнаваценька, але так цікава. Унізе ездзяць маленькія машынкі, а людзі як мурашы. Здорава! А ведаеце, што такія сны значаць? Што? Што ты расцеш, так заўсёды кажуць. О, падумаеш, а я якраз нядаўна навучыўся лятаць па-сапраўднаму. Няўжо? Ого, я ж птушка. І хоць яшчэ маленькі, але адарваўся ад зямлі. Праўда, яшчэ не вельмі высока. Нічога, Буслік, навучышся. Шчасце ж табе, Буслік, вось бы і нам насамрэч паляцець, праўда, Нестар? Ага, я б па ўсім свеце падарожнічаў, іншыя краіны паглядзеў, з цікавымі людзьмі пазнаёміўся. А я б узяў планшет, узняўся да аблокаў, сеў бы на іх і глядзеў мульцікі. Класная мара, Цёма, толькі мушу цябе расчараваць. На аблоках сядзець немагчыма. А чаму гэта? Ну, таму што яны зроблены з вадзяной пары, а яна цябе не ўтрымае. Ну, я так не гуляю, толькі пачаў марыць, і на табе. Ну, і ўсё роўна, Буслік, навучы нас лятаць, ну, калі ласка. Цёма, ты думаеш, гэта магчыма? Чаму не, калі ў Бусліку атрымалася? Ну, як гэта мовіць, у нас крылаў няма. О, зноў ты мяне засмучаеш, Нестар. Ну, прабач, калі ласка, Цёма. Ну, няўжо хаця б паспрабаваць нельга? А? Паспрабаваць, вядома, можна. І чаму б нам не пагуляць у палёты? Правільна! У любым выпадку весела, цікава. Буслік вучы. О, а вы будзеце выконваць усе мае заданні? Будзем! Ой, здорава! Тады першае! Вучымся ўзлятаць з месца. Як гэта? Ну, скачам чым вышэй і машам. Чым? А што ў вас ёсць? Лапы, І рукі. а яшчэ вушы. Вось імі і машыце. Добра. Займаем зыходную пазіцыю. Першы пайшоў. Ах, машу. Давай, Цёма, давай, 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 яшчэ, яшчэ, яшчэ. Трымайся. Цёма, ты як там? Ой, Не атрымалася. Толькі лапы і нос пабіў. Ну, пасядзі тады і адпачні. А, другі пайшоў. Малайчына, малайчына, усміхаемся і машам, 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 машам. І Нестар зваліўся. Ты хоць не пабіўся там? Ух ты. Ну так, крыху. Ой, сядай і ты побач на лаўку запасную. А, дзякуй, дзякуй. Ты вы проста не стараліся, не махалі як след. Ды махалі мы. З усяе моцы. Калі скокі на месцы вынікаў не далі, будзем падключаць фантазію. Сталі роўна. Ёсць. Ёсць. А цяпер уявіце сябе якім-небудзь насякомым. Цур я хрушч. Малайчына. А я. А ты чмель. О, чмель, добра. Паляцелі! Ну што, паляцелі? Як маглі, то на ножку. Ну так, Буслік, але ўсё роўна так, як ты, нам ніколі не навучыцца лятаць. І гэта крыўдна. Ну так. Слухайце, я прыдумаў. Што? Калі нам не лятаць, давайце разам хадзіць у басейн. І што? Памятаеце, мы чыталі пра пінгвінаў. А, яны ж таксама ў паветры лятаць не ўмеюць, затое навучыліся цудоўна плаваць. І цяпер нібы лятаюць пад вадой. Буль, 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 буль. Правільна, і мы так будзем лятаць пад вадой. Сапраўды не горш, чым ты, Буслік. А я якраз плаваць і не ўмею. А, нічога, цяпер мы цябе вучыць будзем. У Ой, цябе дакладна ўсё атрымаецца. Будзем плаваць пад вадой, як рыбкі. Слухайце, дарэчы, я ведаю цікавую песню пра дружных рыбак, якую сачыніў Алег Аверын. Давайце праспяваем. А А мы не ведаем, як яе спяваць. Навучыш, Нестар? З радасцю слухайце і запамінайце словы. Мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою. Клас, як рыбка з вадою. Гэта ж мы з табою. Так, глядзіце, ёсць у мяне тут адзін блакнот. Зараз будзем вучыць словы. Так, Вучым, так, так. вучым. Вось. О. Так, ну што, ўсё запомнілі? Запомнілі. Тады давайце праспяваем. І вы, сябры, разам з намі. Так, прыпеў вельмі лёгкі. Паехалі! Давай. Калі будзе свята, будзем святкаваць. Калі будзе сумна, разам сумаваць. Бо мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою, як рыбка з вадою, гэта мы з табою. Мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою, як рыбка з вадою, гэта мы з табою. Калі сябру цяжка, Трэба падтрымаць, сорамна сварыцца, лепей сябраваць. Мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою, як рыбка з вадою, гэта мы з табою. Мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою, як рыбка з вадою, гэта мы з табою. Клас, малайцы! Я магу палову свету абысці, а такіх сяброў мне не знайсці. Мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою, як рыбка з вадою, гэта мы з табою. Мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою, як рыбка з вадою, гэта мы з табою. Якая класная песенька. Дзякуй, Нестар, што навучыў. Калі ласка. Спявалі б і спявалі яе. Ага. Мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою. А мульцік пачнецца, прапусціце абое. Не-не-не, ні за што не прапусцім. Глядзім. Давайце глядзець, сябры. Эх, ну вось і ўсё на сёння, сябры. Мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою, як рыбка з вадою. Гэта мы з табою. Хопіць спеваў на сёння, рыхтуемся спаць. Ай, добра, добра. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. І цікавых прыгод у снах. Добрай ночы! Мы, сябры, з табою, як рыбка з вадою. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай,. Вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.